Так, не надо только это в анонс ставить. Бунтарь. Самый честный бобруйчанин. Нам бы знайти крыш Ефросіні Полоцкай. Весь час. А можна я ще додам про там секс, тусовки, все такое? Не пишу про кохання. Я номер цвяк. Про його альбо добра, альбо ніяк. Всім прывітанне, гэта культурная сядзіба, крыху апухлы, але бязмежна культурны падкаст Еўрарадыё і арт-сядзібы ў студыі Алесь Снег І Павел Свердлоў. Што ж, канстатую пэўнае культурнае зацішча ў Беларусі пасля падзеяў, звязаных з 100-годдзям, 101-годдзям ужо БНР і ўсім вот гэтым іншым. Канцэртаў шмат, а вот падзеяў малавата. Але тым не менш мы знайшлі тыя такія культурныя навінкі, якімі зараз вас парадуем. Пачынаем. Рэпер Бакей, незаўважна для нас, для ўсіх і неспадзявана, верагодна, і для самого сябе, стаў самым пратэсным музыкам Беларусі. Ён спачатку вымушаны быў адмяніць серыю канцэртаў у абласных цэнтрах, а цяпер адмяняе канцэрт у Мінску. Прычына ў тым, што гастрольнае пасведчанне ва ўпраўленні культуры Мінгарвыканкама атрымаць так і не ўдалося. Вельмі цікава, што менеджеру Бакея Егору Хвайніцкаму гэта патлумачылі тым, што ў адной з песень Бакея, якая называецца «Віплюсік», ёсць словы, вот я зараз зацытую, «Дзяўбаны Маўглі». Дзяўбаны Маўглі не даў нам атрымаць гастрольнае пасведчанне, скардзіцца на жыццё Бакей. Канцэрт пераносіцца на больш познюю дату, а гастрольнае пасведчанне, якое ён збіраецца атрымаць, цяпер будзе з узроставым абмежаваннем 18+, каб можна было слухаць і дзяўбаны Маўглі і ўсё астатняе. Да, пасля 18 ўжо можна. Я наогул лічу, што ў Беларусі ва ўладаў нашых ёсць ніша, куды вось павінны трапляць забароненыя музыкі. Быў Міхалок у гэтай нішы, Вольскі, а цяпер пустая, яго нечым трэба запоўніць. І што яны зрабілі? Глядзі, як запоўнілі. Паглядзелі, што ў Расіі забараняюцца канцэрты рэпераў, всякіх хаскі там, вот тренд. Вот весь, да. І такі, ну, а мы што, типа, горшыя? Мусіць і ў Беларусі быць забаронены рэпер, як ва ўсіх, як у нашых усходніх суседзяў. Ну, это нейкая заганная практыка. Ну, і гэта смешна і страшна, насамрэч. Археалагічныя раскопкі ў рачным порце ў Бабруйску далі выдатныя вынікі. У пачатку красавіка там знайшлі 1000гадовы шлем, які добра захаваўся і стаў сапраўднай сенсацыяй. Раней такіх знаходак у Беларусі не было. Цяпер дырэктар музею гісторыі Магілёва Алексей Бацюкоў паведаміў, што на тым жа месцы знайшлі сякеру і наканечнік стрэлы. Верагодна, знаходкі адносяцца да 10-го стагоддзя. Я быў калісьці на раскопках пад Полацкам, і мы там знаходзілі самае асноўнае – это цвікі. Таму што калі паганыя маскалі спалілі эту сядзібу падчас Лівонскай вайны, войскі Івана Жахлівага, да, вот цвічкі, дрэва ўсё згарэла, а цвічкі пападалі, і вот і все, што засталося там ад этой сядзібы. А вот такіх знаходак, канешне, так, это сенсацыя, правда. Хутка знойдуць, я думаю, і людзей, якія валодалі гэтым усім. Нам бы знайсці крыш Ефросіні Полоцкай. Ну, это не под Бобруйском трэба шукаць. Вот нешта мне падказвае, што ўсё ж такі ён недзе у іншым месцы, у іншай дзяржаве. Удзельнік гурта «Стары Ольса» Алесь Чумакоў распачаў збор сродкаў на выданне альбома карчомных ірландскіх песень. Карчомных ірландскіх песень па-беларуску. На плытцы «Праўда ў віне» ірландскія геральдычныя песні прагучаць у перакладзе на беларускую мову. Музыка лічыць, што Беларусь і Ірландыя падобныя мінулым, шляхам да незалежнасці, змаганнем за свабоду, апавяданнем у песнях пра сваіх герояў і пра гістарычныя падзеі. І таму у ірландскіх песнях можна пры жаданні пачуць хоць рамантызм часоў Каліноўскага, хоць звон мячоў з часоў Вялікага княства Літоўскага. Альбом ужо цалкам запісаны, грошы патрэбныя на яго выданне на кампакт-дысках, а ўся аранжыроўкі зробленыя на традыцыйных ірландскіх інструментах. Ведаш, малайчына Алесь Чумакоў крутую справу робіць, але вот гэта фраза «грошы патрэбныя на яго выданне на кампакт-дысках» мяне крыху
бянтэжыць. Хаця, магчыма, яго аўдыторыя, якая слухае, яшчэ мае кампакт-дыск. Ну, магчыма, конечно. Але калі лічыць, што гурт Стэрыольса гэта гурт сярэднявечны, я нават не ведаю. Грошы патрэбныя на тое, каб распусціць па дарогах Беларусі 500 сказителей з гуслямі, якія будуць спяваць ірландскія карчомныя песні ў розных кабаках. Ну, класна было б, канешне. Дарэчы, круты быў бы праект, такое сярэднявечча, нау, да? Ну і яшчэ, што цікава, Беларусь і Ірландыя, яны падобныя ўвогуле вельмі шмат у чым. Тут пералічана не шмат яшчэ, а я хочу сказаць, што і ў Беларусі і Ірландыі ёсць уплывовы вялікі сусед на ўсходзе, які ўплывае на краіну і увесь час прыціскае, да? І у Беларусі і Ірландыі ў свой час арганізацыі, якія змагаліся за свабоду гэтых краінаў, называліся аббрэвіатурай з 3 літар, да? У іх там ІРА, у нас тут БНФ, хаця профіль быў крыху розны. Карацей, Беларусь і бульба, самае галоўнае ў Ірландыі, это не мы, а яны насамрэч бульбашы, да. Іх нават вялікі голад быў у свой час праз бульбу, праз недахоп бульбы, там фітафтора эту бульбу паела. Карацей, Беларусь это Ірландыя. Супер, а Ірландыя это Беларусь? Ну так. Ва ўкраінскім горадзе Чуднаў знайшлася магільная пліта вядомага беларуска-польскага пісьменніка 19 стагоддзя Яна Баршчэўскага. Яна ляжала на прыватным падворку аднаго з гараджан. Мужчына распавёў, што яшчэ ў 2002-2003 годзе капаў траншею для газавай трубы і натыкнуўся на чыгунную пліту, якая на 50 сантыметраў схавалася ў зямлю. 10 гадоў пліта проста стаяла пад хлявом, а потым гаспадар цэментаваў двор і частку тэрыторыі вырашыў прыкрыць плітой. З часам іржа з пліты сцёрлася і стаў бачны надпіс, які пераклала дачка з гаспадароў, чацверакласніца Алена. Вядома, што Ян Баршчэўскі свае апошнія гады правёў акурат у Чуднаве. Таксама цікава, што ёсць ва ўкраіне гарады, якія ў 19 стагоддзі былі, яшчэ ў 19 стагоддзі крутыя. Ёсць горад вельмі маленькі, у якім была сталіца Богдана Хмельніцкага. Я не памятаю нават, як яго называюць. Зараз там агромныя руіны замка, да, і, у прынцыпе, амаль нічога пад Чаркасамі, да. І Чуднаў. Аказваецца, у Чуднаве паехаў Ян Баршчэўскі туды жыць і... Ну, гэта таксама сапраўды сенсацыя. Але бачыце, як у савецкі час і іншыя часы так кепска ставіліся да магілаў. Хаця, ў прынцыпе, ужо ў часы незалежнай Беларусі, калі я вучыўся, то Ян Баршчэўскі быў у школьнай праграме. Я не ведаю, як за савецкімі часамі, да? Але гэта Беларусь у фантастычных апавяданнях таксама магчыма была. Але недзе там, карацей, неважна. Пад хлявом. На 50 сантыметраў у зямлю сышла эта пліта. І, в прынцыпе, я так разумею, што дзе цяпер не высветліш ужо, дзе знаходзілася менавіта магіла, пахаванне, таму што эту пліту ўжо туды-сюды замасцілі. Але мы, прынамсі, ведаем, што Баршчэўскі ляжыць недзе ў Чуднаве. Так, і гэта сапраўды натхняе, бо шмат яшчэ мы можам адкрыць. Здаецца, ўжо ўсё ў 2019 годзе адкрылася. Не, яшчэ шмат адкрыццяў нас чакае. Ну, і шлем тысячагадовы, і сякера, і магіла Баршчэўскага, і парэшткі Каліноўскага. Так. Мы працягваем, і ў нашых гасцях паэтка, арганізатарка шматлікіх івентаў культурніцкіх Даша Бялькевіч. Прывітанне. Даша, што 2 разы ўжо снег паўтарыў, што ты арганізуеш нейкія івенты. Што это за івенты? Гэта праўда, снег не схлусіў. Да я ніколі самы чэсны бабруйчанін. Хачу расказаць, напэўна, пра фестываль прадмова, які нядаўна праходзіў у Менску і ў рэгіянальных гарадах. Гэта вялікі фестываль з буйной праграмай, дзе ўдзельнічалі беларускія аўтары і замежныя, расійскі, фінскі, літоўскі. Гэта літаратурны фестываль. То бок сэнс у тым, што аўтары выходзяць і чытаюць свае творы людзям. Гэта вельмі спрошчана. Ты расказваеш, у нас гледачы падкаста, яны таксама людзі простыя, і ім трэба спрошчана.
Ну, ёсць дыскусіі, напрыклад, паміж пісьменнікамі там з розных краін на нейкую такую вострую тэму, напрыклад, пісьменнік і ўлада, межы адказнасці. Былі філасофскія дыскусіі, былі дыскусіі пра гістарычныя кнігі, былі прэзентацыі кнігі з музыкай, з нейкім шоу, з проста нейкімі эксперыментамі, як, напрыклад, рабіў Ілля Сін, прэзентаваў сваю новую кніжку «Лібіда». Да, там было такое нейкі жахлівы такі перформанс, але шмат каму спадабалася. Слухай, а як ты вот ставішся да гэтых, калі ўжо Сіна згадалі, да гэтых вот літаратараў з 90-х, такіх вот старого пакалення, якія працягваюць гнуць свой бумпамліт, этот свой перформанс, выпячваць сексуальнасць сваю, там, не ведаю, которых в рабах носят туда-сюда по горадзе. Я лічу, што гэта круто. Нормально, да? Да, я лічу, што зараз моладзь штосьці робіць, нейкія перформансы, але яно ўсё роўна па стылістыцы нейкія іншыя, і таму я лічу, што гэта патрэбна, хай яно застаецца, развіваецца ў нейкім сваім кірунку. Ну, это ж як Нірвану граць у 2019 годзе, я не ведаю, ну, уже хопіць можа. А беларускія музыкі, яны праз аднаго. Только вот взяли гитары в руки, Нирвану, и думаю, что все, уже пайшоў шлях до поспеху. Ведаеш... Шлях до поспеху ў 94-м годзе скончыўся, насамрэч, з такім падыходам, ну. Ведаеш, вось я упэўнена ў тым, арганізоўваючы там 100-500 гэтых розных івентаў, што ў кожнага творцы ёсць хаця бы адзін свой глядач. Ці піша ён па-графаманскі, ці піша ён пра каханне, ці піша ён як у 94-м, але хаця б 1-2 слухачы ў яго ёсць. Хаця б мамка і тата, так і тата. І котка тады яшчэ. Даша, колькі часу ты ўжо на сцэне сама з вершамі? Напэўна, гады 4 ці 5 выступаю, пішу. Мяркую, што ў гэтым годзе, калі ўсё будзе добра, пры самым пазітыўным прагнозе выдам кніжку, калі ўжо не, то ў наступным пачатку года. Абавязкова, гарантуеш? Гарантую. Цудоўна. А што рабіць паэтам, які вось толькі пачалі пісаць, прыехалі ў Менск, там іншы горад, універсітэты, хочуць прэзентаваць сваю творчасць, нейкія пляцоўкі ёсць для гэтага? Што ім рабіць? Спачатку ім трэба падпісацца на Арт-Сядзібу абавязкова. А калі ён піша па-руску, можа, не трэба? Пасля на Еўрарада, але гэта не абавязкова. У прынцыпе, ёсць такая суполка, яна называецца па-руску «Течение Немиги» і ПХС Live. ПХС расшифроўваецца як «Плохие, хорошие стихи». Вось, калі чалавек, які прыедзе і ці проста шукае месца, дзе выплеснуць на кагосьці гэтую творчасць, трэба падпісацца, і там заўжды ёсць інфармацыя пра свежыя івенты. Напрыклад, як «Эшафот». Магчыма, вы чулі, гэта такое паэтычнае шоу, якім удзельнічаюць паэты, але збольшага фокус на крытыцы. То бок запрашаюць там 5 чалавек, збольшага гэта там філолагі, літаратары, але ёсць проста людзі творчыя, якія ўмеюць красамоўна выражацца, і яны чыхвосцяць гэтых паэтаў. Да, ты лайно, пішаш кепска. Это такая паэтычная пражарка. Да, прасмажваюць там гэтых маладых паэтаў. Да, яны прыходзяць на эшафот, іх там казнят, ці мілуюць. А часта мілуюць? Да, а часто паэты застаюцца ў паэзіі пасля такого. Паэты ж натуры такі тонкія, чулыя, а і калі іх пачынаюць пляжыць, так все. Так яны ведаюць, куды яны ідуць. Калі яны не хочуць, каб іх пляжылі, як ты кажаш, можна прыйсці, напрыклад, на тусоўку «Плохие, хорошие стихи». Гэта проста адкрыты паэтычны мікрафон, куды можна запісацца. Там выступае 8 чалавек па 10 хвілін, чытаюць свае вершыкі. Калі-нікалі з залі можа хтосьці крыкнуць там «Ты лайно», там, ці не пішы ніколі, ці паэт на мыла. Да, але збольшага вельмі добра так ставіцца, атмасферная такая імпрэза, вельмі такая, ну, добрая, хорошая, сціплая. Зараз мы пачалі новы фармат, ну як новы? Ён раней быў у Беларусі, у прынцыпе, але проста даўно яго ніхто не выкарыстоўваў, таму што нікога не было бабла. У вас ёсць? Не ў нас, у мяне няма. А я тут думаў. Карацей, сэнс у тым, што імпрэза называецца «Дарагой паэт». І гэта батл 8 паэтаў, дзе яны ў парах супернічаюць і праходзяць там у другі тур, у трэці тур, і пераможца атрымлівае 100 беларускіх рублёў.
Круто. за свае вершы. Але пры гэтым мы там даем некаторыя заданні, каб паэты напісалі верш на тэму, то бок просто так прыйсці свае вершыкі гатовыя нельга пачытаць. Вось, і зараз у нас у аўторак будзе 23 красавіка дарагой паэт у бары Тэсла. І я ўсіх запрашаю, хто нас глядзіць. Паэты, не паэты, прыходзьце, будзе такое мяса. Чым круты падкаст «Культурная сядзіба». Па-першае, мы даведаліся пра тое, што ёсць у Беларусі цэлая секта подпольных каких-то поэтов, которые збираются вот на какие-то сходки, ивенты, гроши им платить, прожарки. Да, и по-другое, что есть бар Тесла, я доведался только что в Минску. Забицкая 6. В Минску штук 5 Тесла, думал, а тут, оказывается, целый бар. Калі чалавек хоча пагрукацца ў пэн-цэнтр ці ў саюз беларускіх пісьменнікаў, ёсць шанец туды трапіць, як лічыш? Я думаю, што ёсць, таму што ў пэн-цэнтра Саюза беларускіх пісьменнікаў ёсць такія праекты, праграмы для маладых паэтаў ці празаікаў. Напрыклад, рэзідэнцыя маладога літаратара, на якую можна падацца і паехаць у Вільню, папісаць 2 тыдні там вершы, прозу, пераклады. У Саюза беларускіх пісьменнікаў ёсць школа маладога пісьменніка, конкурсы кшталту экслібрыс. Кожны год яны прыдумляць нейкія новыя конкурсы, але мне здаецца, самы такі кампрамісны варыянт, тому што моладзь некаторая думае, што вот саюз, там пэн, это ўсё такое нейкае савецкае, непапулярнае, праз гэта там не станеш знакамітым, а ўсе ж паэты хочуць славы. І вось ёсць стральцоўскі фэст, які якраз такі саюз пісьменнікаў робіць ужо паспяхова некалькі год, і там з гэтага года уведзена моладзевая сцэна, на якую можна трапіць, падаўшы сваю заяўку. І ў прынцыпе, калі ты туды трапіў і добра выступіў, можна быць заўважаным іншымі літаратарамі, нейкімі рэдактарамі і атрымліваць ад іх прапановы. Вось так, дарэчы, і здарылася у нас з адным паэтам, Антонам Саладоўнікам, ён там выступіў, яго заўважыў Андрэй Хадыновіч, запрасіў яшчэ выступаць, я думаю, што ўсё будзе добра ў яго. Я калісьці быў таксама гадоў 15 таму маладым беларускім паэтам. Я, дарэчы, чытала твае вершы, Паша, мне вельмі спадабалася. І Андрэй Хадыновіч таксама запрашаў мяне выступаць. Я так рада, што за 15 гадоў нічога не змянілася. Ладно, калі прыгадваць вот тыя часы, калі я быў маладым паэтам, так у нас там было шмат паэтаў, шмат паэтак, і быў секс. А зараз у паэтаў у маладых як з гэтым? Тусоўка. Это ж зразумела, што все ходзяць, глядзяць адно на аднаго. І ў выніку... Глядзі, хорошо, я зразумела пытанне. Я тебе скажу, што у нас у гэтай тусоўцы ствараюцца літаратурныя пары. Я, правда, не ведаю, наколькі доўга яны праіснуюць, таму што... Мяняюцца там пары... Да, але гэта ўжо не свінгерская вечеринка. За 15 гадоў нічога не змянілася ў беларускай паэзіі, роўным лікам нічога. Все, я спакойна. У вас не было эшафота, і вам не плацілі бабкі за вершы? Ці плацілі? Не, пару разоў, калі шчыра, я трапляў вось на такія івенты, типа школ, і там мяне хаця б кармілі, і для мяне, для студэнта, там постстудэнта, это было вельмі важна. Вось, так што літаратура мяне карміла крыху, а вот бабкі не. Бабкі не плацілі, этот формат уже прыйшоў. А можна яшчэ дадам пра там секс, тусоўкі, все такое, крышечку? Конечно, я вообще засмучаны тым, што я перабіў тебе, давай, калі ласка, пра секс, это ж рэйтынгі, все, вот это вот. Короче, сэнс у тым, што некаторыя там фанаткі, девочки такія прыходзяць, там філфак, напрыклад, журфак, і рэальна ходзяць на пэўных паэтаў і пасля там стараюцца з імі неяк пагаварыць, пазнаёміцца, замуціць, да, і вось, рэальна былі выпадкі, калі ўсё сканчвалася добра для кагосьці аднаго ці для дваіх, але мне здаецца, усе разумеюць, калі ідуць на такія рэчы. Так, это ж класна, мне здаецца, што 75% паэтаў, як мінімум, ідуць у паэзію якраз для такіх рэчаў. Калі яны хлопцы. Я не ведаю, як у дзяўчын вот гэта працуе на зваротны бок. Вось, але, калі ты паэт, у цябе мусіць быць фанаткі там.
Да, ведаеш, дарэчы, пераможца першага дарагога паэта, Влад Мацунович яго завуць, ён, значыць, прыйшоў такі хлопчык і замовіў на бары адразу там, можа, 4 ці 5 кактэйляў вось для сваіх там фанатак, сяброў, і яго бармен пытаецца: слухай, чувак, давай расплачвайся. Ён кажа: мне няма грошай. Я перамагу, і я табе заплачу. Ён кажа: калі не пераможаш, я буду драіць сёння ўвесь бар. І ў чалавека ён сам сабе зрабіў такую матывацыю, што ён рэальна выйграў у фінале. А ў яго ён менавіта ўжо разлічваў на нейкіх фанатак, які прыйшлі з ім туды атрымліваецца, то бок ён ведаў. Але, можа быць, хтосьці дадаўся, я не ведаю такіх падрабязнасцяў. Круто, вот это нейкі сапраўдны такі паэтычны паступак, мне здаецца. Вот чалавек рызыкнуў усім, не ўсім, але рызыкнуў. Хоць чым-небудзь. Па нашых часах уже рызыкнуў хоць чым-небудзь, так это ты уже, рыцар. Вось, рэальна. І атрымліваецца, ён выйграў. Хаця, канешне, я, па-мому, не пазайздросціў, калі б ён не выйграў, прайграў. А 2 разы можна ўдзельнічаць у такіх штуках? Глядзі, у нас, атрымліваецца, будзе 6 выпускаў дарагога паэта, і пасля будзе очень дарагой паэт. Это финал, да. Финал финалов. Да. А те, кто не пришли, будет танный поэт. Это уже танный. Вот, кто проиграл хлопцу этому с коктейлями, да? Да, это уже танный. Але сэнс у тым, што мы не забараняем падаваць заяўкі зноў, і нават ён, які выйграў, ён можа падацца яшчэ раз, але будзе такое правіла, што нельга чытаць тое, што ты ўжо чытаў, а я сачу вельмі за гэтым. Добра, слухайце, вельмі цікавы івент, на мою думку, куды прыходзіць, як гэта паглядзець, вы вядзеце нейкі трансляцыі, ці здымаеце гэта і пасля выкладаеце, куды-небудзь публікуеце? Глядзі, вось у нас ёсць паблік «Течение Немігі», і там мы заўжды посцім інфу пра нашы ўсе івенты і пра дарагога паэта ў гэтым ліку таксама. І там ёсць спіс удзельнікаў, з імі можна пазнаёміцца, з іх творчасцю. Там ёсць напаміналкі, дзе, куды і мапа, як дайсці да бара Тэсла. А яшчэ вось у нас ёсць нейкія фотарэпартажы і відэарэпартажы, вось зараз мы зрабілі проста з пераможцам. Можа быць, вось у другі раз у нас атрымаецца зладзіць такі якасны стрым, таму што неякасны мы не хочам рабіць. Але мы не вельмі зацікаўлены ў стрымах, таму што мы хочам, каб больш людзей прыйшлі і пабачылі гэта ўсё ўжывую, паўдзельнічалі, таму што кожны, хто прыходзіць, нават удзельнік, ён мае некую сваю вагу, таму што ён галасуе за лепшага паэта. У нас ёсць такія карткі, я сёння не прынесла, там такая бутэлечка ў руцэ, і ты так падымаеш, там сам дарагой паэт, і ён паказвае, за каго ён галасуе. Таму, проста гасцям таксама цікава паўдзельнічаць. Тады вам трэба відэа запісваць, каб пасля ўсяго вот это мерапрыемства каб нічого не знікла. Хаця, можа, вы хочаце, каб нешта і знікла там з таго, што вы пачуеце ад танных паэтаў, скажем так. Вось, але ладно. Даша, як адчуваецца сябе зараз беларускамоўная літаратура? Бо я разумею, што рускамоўных паэтаў хапае. Беларускамоўных таксама хапае. Як вось яны, у якім стане? Добрым? Папулярныя яны? Я падумаю зараз адну такую праблему, якая, напэўна, датычыцца вось і мяне, і цябе, напрыклад, і, можа быць, і цябе, Паша, як паэта, датычылася 15 гадоў таму. Што ў нас вельмі слаба развітая пераемнасць. І, напрыклад, кожны аўтар, які з'яўляецца зараз, там, кожны гэты падлетак ці студэнт, ён не чытае тых, хто быў перад ім, не знаёміцца і ўсё адкрывае наноў, быццам бы першы раз, там тыя ж нейкія рыфмы, ён думае, што ён іх прыдумаў, хаця да гэтага іх выкарыстаў, напрыклад, Максім Танк, пасля там яшчэ які-небудзь сучасны паэт, там Антон Рудак, я кажу, напрыклад. Танк — это добры паэт, а вось калі твае рыфмы раней выкарыстаў Антон Рудак, так вот я б напрягся в гэты момант. Калі ён раней гэта зрабіў, то ён маладзец. Я Антона Рудака паважаю, але просто это атрымліваецца, што ты думаеш таксама, як Антон Рудак. І это вот... Але ведаеш, вось гэтыя маладыя паэты, яны нават не ведаюць, такі Антон Рудак. Гэта праблема. Для Антона Рудака, у першую чергу, я так разумею, але і для беларускай літаратуры. Да, таму што я лічу, што трэба разумець, адкуль ты пайшоў, якая ў нас традыцыя, і гэта дазваляе пазбягаць нейкіх паўтораў і больш цябе натхняе на нейкія
большыя адкрыцці у большым маштабе, чым ты робіш гэтак жа сама, як рабіў Хаданович там 10 год таму. І гэта тычыцца і рускіх паэтаў, рускамоўных я маю на увазе, тым плане, што яны чытаюць, не ведаю, сеткавых паэтаў і класіку, вось гэты срэбнае стагоддзе, школьную праграму. І, То бок усе стартуюць недзе ад школьнай праграмы, а вот усе гэтыя апошнія 30годдзі там... Быццам бы паэзія не існуе. Это неяк тупа. Вось, у гэтым праблема для ўсіх. Але я, напэўна, проста дурная ці вельмі пазітыўная. Я думаю, што ёсць будучыня, ёсць моцныя галасы, якія стануць яшчэ мацней і больш сваімі знойдуць сябе, і гэта можа быць прарыў у беларускай літаратуры. Вось, пакуль што мы некім сваёй такой дрыгвачкі, дрыгве, боўтаемся, варымся, але ёсць у гэтага будучыня. Тут жа сэнс у тым, што, напрыклад, калі казаць пра матэматыку, дык апошнія людзі, якія ведалі усю матэматыку на іх час, всю, да, універсалы, яны памерлі, мне здаецца, там жылі ў канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Ужо зараз лічыцца, што ахапіць усё, што зроблена для цябе, чалавек не можа. Можа, там, калі не супергеній. І так же сама з паэзіяй. Мне здаецца, што у выніку новыя паэты таленавітыя з'яўляюцца не за кошт таго, што яны перабіраюць тысячы рыфм і ведаюць, якія існавалі ўжо да іх, да, выкарыстоўваліся, а якія не, а за кошт свайго, за свой асаблівасці ўнутранага нейкага багацця, да, таго спецыфічнасці думак, якія яны хочуць данесці да людзей. Вось, тут справа, відаць, усё ж такі не ў рыфмах, на маю думку. Глядзі, Паша, ты маеш рацыю з аднаго боку, да, але з іншага боку. Зараз павінна быць рэпліка снега. Там не левая рука слабейшая, чым правая. Канешне, шмат што залежыць ад унутранага свету, ад пачуццёвасці паэта, нейкай тонкасці душы, але каб гэта ўсё было прыгожа ў форме, для гэтага трэба чытаць іншых і займацца. Былі такія выпадкі ў нас вось на імпрэзах, калі людзі публічна там са сцэны ці ў нейкіх пабліках пісалі: я наўмысна не чытаю іншых паэтаў зусім пасля школы, каб не паўтарацца. І ты читаешь верш человека и разумеешь, что он повторяется. Зорка Венера взошла на землю. Ну что, да, конечно. У гэтым ёсць сэнс нават для таго, там, ты думаў, што ты штосьці прыдумаў, але ты прачытаў, там, не ведаю, Гомера, ці хаця б Байрона, ці проста нават беларускага якога-нибудь паэта і зразумеў, што, гэта ўсё напісана, лепш я яшчэ падумаю і выдумаю штосьці на свой лад. Дарэчы, хацела падзяліцца, я зараз з'яўляюся журы конкурса Брамамар, гэта паэтычны конкурс. На журфаку. Да, на журфаку. Да, ты павінен ведаць, Паша. Да, ты журыў яго? Я ўжо быў выкладчыкам. Да не, мне здаецца, на жаль, на журфаку нейкая персона нон-грата. Так што... Я табе раскажу, як там прыйшло. Сустрэнемся пасля праграмы. Да. І сэнс у тым, што вось я читаю гэтыя там, можа, 60 заявак вершаваных, і, такая там фігня, просто, там, матуліны рукі, маміны рукі. Это ж ёсць верш у Рыгора Барадуліна, здаецца. Да, гэта верш ёсць у кожнага трэцяга паэта Беларусі. А матуліны ногі няма, дарэчы. Да. Это у Лісіна мог бы такі быць верш, здаецца, але Бог мілаваў. Больш за ўсё мяне ўразілі проста такія оды хвалебныя, увага, гарадам Жлобін і Астравец. Ну що, Астравец дрэнны горад. А мой Жлобін мае шыпшына, типа того? Ну да, там, типу, я там... З чаго начинается Жлобін? Ну ладно, Даша, на развітанне, прачытай нам вершык. Ці гэта так не працуе? Можна кароткі тады? Давай, у нас 20 секунд засталось. Клас. Не пішу пра каханне, яно мярцвяк. Пра яго альбо добра, альбо ніяк. Павінна паузировать же мы. Паша, чего ты? Да, я засмуціўся адразу, я пачаў думаць, што ж такое з каханнем неправільнае, але... Окей. Сябры,
Даша Белькевич была ў нашай студыі, быў змястоўны разговор пра беларускую і не толькі паэзію, пра беларускую моўну, пра конкурсы, пра тое, як паэзія зарабіць грошы і, канешне, пра сексу. У паэзіі хацеў сказаць пра секс і каханне. Я задаволены. Я таксама задаволены. Дзякуй. Я таксама. Дзякуй вам. Да побачення. А вас яшчэ чакае какое да побачэння, што я... Да, мы не звітаемся яшчэ. Вас яшчэ чакае афіша культурных падзеяў на бліжэйшы тыдзень, якую вам прадставіць Марыя Калеснікава, таму не пераключайцеся, заставайцеся, глядзіце наш падкаст «Культурная сядзіба». З 22 па 24 красавіка у кінатэатры «Сільвер Скрын» можна будзе паглядзець фільм «Пахвала нічому». Рэжысёр Барыс Міціч працаваў над стужкай цягам 8 гадоў з 62 аператарамі 70 краін свету. Падчас працы над гэтай тэмай было даследавана больш за 20 тысяч старонак літаратуры. Стужка ідзе на мове арыгіналу з беларускімі субтытрамі. За кадрам гучыць голас і гіп-попа, а субтытры на беларускую мову ў вершаванай форме пераклаў Альгерд Бахарэвіч. 23 красавіка ў клубе TNT гурт «Занзібар» прэзентуе свой альбом «Таксікоз». У ім хлопцы сабралі ўсё самае лепшае са сваёй творчасці, аднак зрабілі акцэнт не на сумных і слязлівых трэках, а на пазітыўных і драйвовых. Больш пазітыву і драйву для кожнага. Падтрымай прэзентацыю гурт «Плушч», уваход вольны. Прыходзьце разгайдаць гэтую вясну, каб з кожнай калонкі гучаў пазітыўны вайб. 24 красавіка на сцэне Рэспубліканскага палаца культуры імя Шарко Зміцер Вайцюшкевіч прэзентуе свой новы альбом на вершы Уладзіміра Някляева. Альбом называецца «У нашых снах». Ён запісаны з варшаўскім струнным квартэтам. У яго ўвайшло 13 лірычных кампазіцый. Пачатак канцэрту традыцыйна о 19-й. 25 красавіка «Разбітае сэрца пацана» сыграе свае песні ў клубе «Рэпаблік». «Сэрца пацана» – гэта культавы гурт, які спявае на трасянцы, і ўсе гэта натуральна ведаюць. За час існавання каманда выдала 5 студыйных альбомаў. Апошні «Карняплоды любві» гурт прэзентаваў увосень. Асаблівасцю гэтага канцэрта будзе «Ура-ура» у з'яднанні гурту з танцавальным дуэтам «ЭВМ». Памятаеце гарачых дзяўчат? Таму такое дакладна не варта прапускаць. Пачатак таксама о 19-й. Ну і яшчэ упершыню за 3 гады гурт «Дзецюкі» сыграе вялікі сольны канцэрт у Мінску. Хлопцы з горадні маюць прадставіць свой новы альбом «Радыё Гародня» і лепшыя песні. Выступ адбудзецца 28 красавіка ў клубе «Рэпаблік», пачатак о 19-й.